Лена Прыгодская. Легенда пра маці і сына. Калі свісталі над табою кулі і побач разрываўся ўжо снарад, святыя словы, родная матуля, ты ўспомніў у апошні міг, салдат. Твая старая, змораная маці за кроснамі сядзіць у цёмнай хаце, і нітку яна ўсё прадзе, прадзе, нібы размову тайную вядзе. Пра роднага сыночка ўспамянае, няхай жа яму Божа памагае. І раптам нітка тая разрываецца, і сэрца ў маці ў роспачы сціскаецца. Яна хапае нітку тую, звязвае, а прачуванне нешта ёй падказвае. І бачыць, як ляжыць сынок яе скрываўлены, адзін у полі помачы пазбаўлены. І маці ўжо да сына парываецца, у птушку гамаюн ператвараецца. Каля сынка на поле апускаецца, вачэй змярцвелых дзюбаю кранаецца. І сын адкрыў скрываўленыя вочы, вярнуўшыся ў жыццё з адвечнай ночы. Рукамі нібы крыллем узмахнуў і разам з маці ў неба сігануў. Гісторыя на гэтым не канчаецца, бо птушкі часта ўночы тут з'яўляюцца. Крычаць, нібы галосяць аб загінуўшых, на полі бою гэты свет пакінуўшых. Анатоль Вярцінскі. Рэквіем па кожным чацвёртым. Вы бачылі лес, дзе прагал скразны? Скажыце, вы бачылі бор той? Кожнай другой няма сасны, ці сама меней, чацвёртай. Тое ж было з народам маім. Сякера ваеннай навалы прайшлася бязлітасна па ім. І прагалы, прагалы. Яны і сёння не зараслі, свіцяцца прасторай мёртвай. Вы бачылі лес, Дзе прагал скразны. Скажыце, вы бачылі бор той? Зямля мая бой прымала, ад стара і да мала, ад стагадовага талаша да казея малыша, і падаў распрасцёрты кожны чацвёрты. Часта згаралі знічкі тады, быў небасхіл чорны, а на зямлі стылі сляды, кожны чацвёрты. Мір асвятліў нас сваім святлом. Грымелі ўрачыста акорды. Толькі не быў за святочным сталом кожны чацвёрты. Доўга не трацілі ўдовы надзей, доўга чакалі маці дзяцей, не верылі ўсё, што мёртвы кожны чацвёрты. Помнім болі і страты свае. Памяць шуміць, як чароты. О, як нам вас не стае, кожны чацвёрты. Кожны чацвёрты быў мёртвы. Мір і спакой ім вечны. Кожны трэці быў змораны, скалечаны і знявечаны. Кожны другі на целе меў раны, апёкі ці шрамы. І ўсе мы мелі на душы сваёй раны. Зіўралі ямы, траншеі, зіўралі печу ў друзе. Раны адной страшэннай на целе маёй Беларусі. Лічым чацвёрты кожны, а можа, кожны трэці, голадам падкошаныя, паміралі дзеці. Яшчэ мы не ўлічылі тых, што лічылі рану. Раны не залячылі, рана паміралі. Колькі прапала без вестак, без пахавання, памінак, а колькі потым дзетак узарвалася на мінах. Лічым, кожны чацвёрты. А той рахунак прыблізны, а той рахунак не цвёрды, а урон яшчэ больш вялізны. Не забываецца той урон, не зарастаюць прагалы. Дзеці, вы вывучылі урок. Дзеці, вы праз прагаліны. Я іду, ты ідзеш, ён не ідзе, ён мёртвы. Я пяю, ты пяеш, маўчыць кожны чацвёрты. Мы идём, ідзеце вы. Грунт пад нагамі цвёрды. Яны не ходзяць, не жывы, кожны чацвёрты. Любім мы, любіце вы, колькі травы, ліствы, сінявы. Хоць сэрца насцеж разгортвай, а каб яшчэ ты быў жывы, кожны чацвёрты.